Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 29-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю, паводле святого Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Жадаю пазнаць і полюбіць Езуса ў целаўлёную мудрасць. Езус прынізіў сябе, каб стаць падобным да чалавека. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Богадар, жыцця, крыніца і любоў, і ўзмацнення нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Пра Сына, абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай свяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэння грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну Воскрэсламу, Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя векі. Амен. З Євангелія паводле Лукі, 2 раздзел, ад 51 па 52 вершы. І ён пайшоў за імі, і прыйшоў у Назарэт, і быў паслухмяны ім. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езус жа ўзрастаў у мудрасці, у гадах і ў ласцы Бога і людзей. З кнігі святого Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. Другі матыў, які паказвае нам, што вельмі патрэбна і карысна для хрысціяніна цалкам прысвяціць сябе Найсвяцейшай Дзеве, каб больш дасканала належыць Езусу Хрысту. Гэты добры настаўнік не пасаромеўся замкнуцца ва ўлонні Святой Дзевы як вязень і нявольнік любові, і быць ёй паслухмяным і падданым 30 гадоў. І тут, паўтараю, чалавечы розум губляецца, калі пачынае сур'ёзна разважаць над гэтымі паводзінамі ў целаўлёнай мудрасці, якая не пажадала аддацца людзям адразу, але толькі праз Найсвяцейшую Дзеву, і не пажадала прыйсці ў свет дарослым, незалежным чалавекам, але бедным, маленькім дзіцём, залежным ад сваёй святой маці. Гэтая бясконцая мудрасць, якая незмерна жадала праславіць Бога свайго Айца і ўратаваць людзей, не знайшла найлепшага і найпрасцейшага сродку гэта зрабіць, як ва ўсім падпарадкавацца Найсвяцейшай Дзеве. І не толькі на працягу першых 8, 10 ці 11 гадоў свайго жыцця, як іншыя дзеці, але 30. І сваім 30-гадовым падпарадкаваннем і залежнасцю ад Найсвяцейшай Дзевы яна праславіла Бога, свайго Айца, больш, чым калі б яна выкарыстала гэты час на цуды абвяшчэння добрай навіны па ўсёй зямлі, на вяртанне грэшніку. Калі б так, то яна б гэта зрабіла. О, праслаўляйце веліч Бога, падпарадкоўваючыся Марыі па прыкладзе Езуса. Маючы перад сваімі вачыма такі выразны і вядомы прыклад, ці можам мы быць настолькі неразважлівымі, каб шукаць больш дасканалы сродак і больш кароткі шлях, каб праславіць Бога, замест таго, каб падпарадкавацца Марыі па прыкладзе яе Сына. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам,
скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца святы ружанец для вольную частку. Можна это ўчыніць адразу пасля заканчэння гэтага кароткае разважання альбо ў давольным часе на працягу дня. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.